Стогадовы юбилей отзначила жыхарка вёскі Цагельня Гомельскага района Інна Калачова. Зараз яна апошні ветэран 586-го жаночага знішчальнага авіацыйнага палка, лётчыц якога ворагі называлі начнымі ведзьмамі. Удзельніцу вялікай айчыннай наведалі нашы корэспандэнты. Сёння на уліку ў ветэранскай арганізацыі Гомельскага района больш як 15,5 тысяч чалавек. І толькі 24 з іх непасрэдныя ўдзельнікі Вялікай Айчыннай. У вёсцы Цагельня Інна Калачова адзіная, хто прымаў удзел у баявых дзеяннях. У 41-м яе выключылі з 3-га курса Маскоўскага дзяржаўнага ўніверсітэта у сувязі з залічэннем у рабоча-сялянскую чырвоную армію. Праз нейкі час яна стала ад'ютантам 586-га жаночага знішчальнага авіапалка. Першы самалёт, што і ў мужскіх палках. Як третий в Саратове его выпускали, и мы первые получили белые самолеты, очень красивые такие. Условия были одинаковые, что для мужчин, что для женщин. Льгот женщинам не полагалось. Інна Калачова кажа, у іх была дружная баявая часць. Пасля вайны дзяўчыны часта сустракаліся, але зараз яна засталася апошнім ветэранам баявога падраздзялення. На 100-гадовы юбілей сабраліся ўсе родныя, віншавалі і слухалі песні. У першую чаргу аб Вялікай Айчыннай. Інна Николаевна очень любит музыку. Вообще она очень много знает исполнителей различных. В частности, конечно, для неё очень трогательно, когда она слушает песни военных лет, и мы достаточно часто включаем ей пластинки с исполнителей тех лет. Также включаем различные произведения советских авторов, и для нее это очень волнительно, и в то же время она проводит время таким образом, прослушивая литературные произведения, музыкальные произведения. Она очень любит оперу. Усе удзельнікі Вялікай Айчыннай ўжо ў вельмі сталым узросце. Летась 15 чалавек адзначылі 95-гадовы юбілей і адзін 100-гадовы. Сёлета гэты спіс папоўнілі яшчэ 4 ветэраны. З кожным годам іх застаецца ўсё менш, а таму ўвага да іх пастаянная. І размова не толькі аб віншаваннях да святаў і дзён нараджэнняў. Ветэраны вайны абследуюцца пастаянна. Ізучаем іх запросы. Ну і стараемся іх рашыць па меры возможнасці. Или выходзім з хадатайствамі перад цімі структурамі власнымі, которые могут решить тот или иной вопрос, который необходимо ветерану. Олег Сенцюров, Миколай Скинцян, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».